У Полацку на беразе Двіны стаіць незвычайны камень. Гэта вялізны валун, вышэйшы за рост чалавека, на якім выбіты крыж і наступныя словы: «Господі, памазі рабу свайму Барысу». Такіх жа валуноў па ўсёй Беларусі вядома некалькі. І вось ужо 200 гадоў само іх існаванне турбуе навукоўцаў. Хто такі Барыс? І для чаго ён выбіваў на камянях звароты да Бога? Дакладная дата на адным з камянёў, а таксама імя Барыс даюць падставы навукоўцам досыць дакладна вызначыць перыяд з'яўлення надпісу. Это 12 стагоддзе. А Барыс, які ўзгадваецца на камянях, это хутчэй за ўсё полацкі князь Барыс Рагвалод, адзін з сыноў Усяслава Чарадзея. Дзякуючы запісам этнографаў і гісторыкаў 19 стагоддзя мы ведаем пра існаванне 5 такіх валуноў. Размешчаныя гэтыя камяні ўздоўж Двіны і маюць на сабе высечаныя шасціканцовыя крыжы і надпіс аднолькавага зместу: «Господі, дапамажы рабу свайму Барысу». Гэтая малітва, застылая ў граніце, стала сапраўдным голасам эпохі, што дайшла да нас праз стагоддзі. Адзін з самых вядомых камянёў якраз Барысаў камень у Полацку. Першапачаткова валун стаяў у рэчышчы Двіны, прыкладна за 5 кіламетраў ад горада. Толькі ў 1981 годзе яго здолелі падняць з ракі і перавесці ў сэрца Полацка. Іншыя камені стаялі ў рацэ каля гарадоў Дзесна і Друя. Даследчыкам вядомыя падобныя камяні і ў іншых раёнах Беларусі. Адзін стаіць у вёсцы Камены Вілейскага раёна, другі ляжаў у падлозе царквы пад Воршаю. Але на тых камянях іншыя імёны: Рагвалод, Вараціша і нейкі Сулібор. Гэта сведчыць, што традыцыя асвячэння камянёў волатаў магла быць больш распаўсюджанай, чым мы ўяўляем. Але для чаго гэта рабілася, мы пакуль не ведаем. Таксама гісторыкі спрачаюцца, навошта князь Барыс праводзіў такую маштабную акцыю і выбіў сваю просьбу да Бога ажно на некалькіх камянях. Гісторыкі маюць некалькі гіпотэз. Першая і самая вядомая версія – гэта голад. Як паведамляюць хронікі, у 1127-1128 гадах на полацкую зямлю абрынуўся страшэнны голад. Магчыма, князь Барыс, пабачыўшы пакуты свайго народа, загадаў высекчы на камянях малітву да Бога з просьбай дапамогі і ўратавання. Гэта быў не толькі акт веры, але і сімвалічны жэст падтрымкі людзей, што страцілі надзею. Другая гіпотэза звязаная з барацьбой супраць паганства. Валуны са старажытных часоў былі аб'ектамі пакланення язычнікаў. Цалкам верагодна, што князь Барыс, як хрысціянскі кіраўнік, імкнуўся пакласці канец старым вераванням. Наносячы крыжы на былыя капішчы, ён сімвалічна хрысціў іх, дэманструючы перамогу новай веры і ўмацаванне сваёй улады. Нарэшце, трэцяя версія эканамічная. Барысавыя камяні стаяць уздоўж Двіны, ключавой часткі вялікага гандлёвага шляху з варага ў грэкі. Магчыма, надпісы асвячалі гэты важны шлях, а камяні служылі своеасаблівымі маякамі альбо знакамі, што пазначалі межы княства ці небяспечныя для караблёў месцы, расчышчаныя на загад князя. Такім чынам, малітва магла спалучацца з цалкам прагматычнай мэтаю, забеспячэннем стабільнасці ды бяспекі гандлю. А магчыма, усе гэтыя прычыны перапляталіся. Малітва пра збаўленне ад голаду, імкненне ўмацаваць хрысціянства і жаданне кантраляваць гандлёвыя шляхі. Усё гэта разам магло стаць матывам для стварэння такіх велічных помнікаў. На жаль, большасць з вядомых нам камянёў не захавалася. Адзін з іх узарвалі, каб расчысціць рэчышча Двіны для караблёў у 19 стагоддзі. Іншыя знішчылі ў цёмныя 1930-е гады ў межах барацьбы з рэлігіяй. Захаваўся камень у Полацку, у Друі, а таксама Варацішаўскі валун. Сулібораўскі камень перавезлі ў Каломенскае пад Масквой яшчэ ў 1920-х гадах. Сёння барысавы камяні – гэта нашмат больш, чым проста кавалак граніту. Это маўклівыя сведкі нашай даўняй гісторыі. Яны нагадваюць нам пра складаныя выклікі, што стаялі перад нашымі продкамі, і пра сілу духу, якая дапамагала ім пераадольваць гэтыя цяжкія выпрабаванні. Хутчэй за ўсё, яны таксама сведчаць пра распаўсюд пісьменства ў тыя часы на нашых землях. Ну і, відавочна, пра распаўсюд хрысціянства. Гэтыя камяні не проста артэфакты. Гэта частка нашага культурнага коду, застылая ў часе малітва за будучыню нашай зямлі.